За 3 дні до запису. Как это гениально! Я сижу и рыдаю. Это пиздец, это ж надо было такое придумать. Ось як яна геніальна прапрацавала праблему эміграцыі і новага кантэксту жыцця. Запомнил я дурницы, читаю книжки, как мне спится. Сядете хутарать их, как ведал Беларусь весь мир. Умовный я, такие ты, как я. Умовный я, Гитар. Гитар. Ты что, мне обнять тебя нельзя? Нет, потом змонтуешь, побачишь. Мне была гимнастика для вошей. Хочешь ты, сволочь? Так, таму я твоя сувядуча. Ладно, всім прывітанне. Гэта падкаст умоўнае, на працягу якога мы вам распавядаем пра сучасных і класічных беларускіх літаратараў і літаратарак. Ды ўздымаем розныя сацыяльныя пытанні, аб якіх мы прачыталі. Глядзіце, у якіх прыгожых кніжках. Да не спойлері! Што я спойлеру? На 30 секунд? Хвілін, так? І сёння мы паразмаўляем пра неверагодную аўтарку, чалавека, які умее улюбляць у тое, што любіць яна. І ў сябе. І ў сябе. Шчыра кажучы, можам сказаць, што гэты чалавек стаў нашым новым літаратурным крашам. І гэта барабанны дроб Тацяна Заміроўская. А яшчэ мы хацім падзякаваць выдавецтву «Мяне няма», якая з'яўляецца выдавецтвам рамана «Эврыдыка, правер, выключыла літы газ», якая дапамагло нам у падрыхтоўцы гэтага выпуску. Выдавецтва «Мяне няма» — гэта on-demand выдавецтва, якое зараз працуе па прынцыпу таго, што калі вы замаўляеце кнігі, яны з'яўляюцца ў друку, і вы атрымліваеце свой экземпляр. Таму гэтаму выдавецтву неверагодна важна, каб вы замаўлялі кнігі. Як і любому, канешне, іншаму выдавецтву, але «Мяне няма» мы палюбляем усім сэрцам, мы будзем казаць аб ім яшчэ не раз за сённяшні выпуск. Якое афармленне яны прыгожае робяць. Так, гэта... Што для эстэта такая асалода. Таму, калі вы хаце пасля нашых расповедаў сёння замовіць кніжку, вы таксама можете зрабіць это па ссылках, якія мы заставім у апісанні. Я ўсё роўна лічу, што яна на мне будзе лепш выглядаць. Тое, што ты хочаш хадзіць апранутая, гэта, верагодна, для кагосьці ўжо праблема. Так, не, OnlyFans мы пакуль не заводзім. Да, по поводу OnlyFans. Карацей, у нас ёсць Patreon і Boosty. І зараз мы пачынаем працаваць над вялікай колькасцю новых праектаў, і, на жаль, мы ў нейкім сэнсе абмежаваны бюджэтамі. Таму, калі вы хаце нас падтрымаць, вдруг у вас ёсць грошы свабодныя, нам будзе прыемна нават 1 еўра, 5 еўра, 3 еўра. Але чаму я ў еўра, я ж беларус? У далярах. 1 даляр, 3 даляра, 5 даляраў. Калі гэта стане магчымым, мы будзем дужа рады. Усе спасылкі мы таксама... У нас пад відэо вось просто такая вось свалка спасылак. Вось, знайдзіце, калі ласка, магчымасць нас падтрымаць, калі яна такая ёсць. Мы будзем вельмі вам удзячныя. Пакуль гэта бяспечна, таму трэба пользоваться моментам. биография. Так, пачнем мы з біяграфіі. Яна будзе дастаткова хуткай, не тое, каб мы не шукалі, але сучаснікі, як заўсёды, вы ведаеце, і пра іх цяжка штосьці знайсці, асабіста калі яны не ведуць Facebook. Ну і мы з павагай ставімся да асабістага жыцця. Таму коротка, суха па фактах. Тацяна Заміроўская — гэта беларуская пісьменніца, журналістка, у мінулым і, можа, у душы ўсё яшчэ застаецца музычным крытыкам. Давай па парадку. Нарадзілася Тацяна ў Барысаве, і чамусьці дастаткова многа якісьці артыкулаў, якія пачынаюцца з гэтага, яны пішуць «Барысаў, месца, дзе быў Гітлер і калісьці праходзіў Наполеон», альбо штосьці такое. Наполеон, Гітлер, Заміроўская. Я просто вось гэты топ-3 радок, вось гэты, я такой, цікава. Потым, што мы ведаем пра сям'ю, не будзем занадта лезці, таму што мы не шмат усяго ведаем. Маці яе прафесійная піяністка, бацька яе існуе,
Вось мы ведаем з аднаго з аповедаў, што ён жыве зараз у Менску, все, і гэта вся інфармацыя, якая у нас ёсць, і не будзем туды далей лезть. Потым пасля яна навучалася ў барысаўскай школе З уклонам з ангельскай мовы, з як паглыбленым вывучэннем ангельскай мовы. Пры гэтым яна была верагодна яшчэ і музычнай, таму што ў адным з аповедаў было ўзгадванне таго, што яна ведае некаторыя, прычым дастаткова такія нелёгкія творы, не творы, як это творы? Творы произведення. Ну вось на піаніну, на рояле. І табе гэта асабліва адклікалася, так? Я таксама хадзіў у музычную школу, гэта быў якийсь жах і ад просто. Но я хадзіў, ведаеце, у лайтовую версію школы, таму што ў якийсь момант я вырашыў, што сальфеджио гэта просто не для мяне. То есть там была частка, якую я мог вырашаць як матэматыку, а потым яна скончылася. Потым трэба было... Высшая матэматыка. Потом трэба было на слух падбіраць ноткі. А слух у мяне просто як, ну, мядведзік, дзесьці побач хадзіў. Опять мне штосьці сапсавалі. Ва ўсім все вінаваты, не я. Вось, і я просто перастаў спачатку хадзіць на сальфеджио, потым я перастаў хадзіць на піаніна. Я, дарэчы, павінен быў на ім умець іграць, але не здарылася. А як бы ты кадрыць мог, а? На піаніна? А чаму не? Ты ведаеш, як ты... Слушай, гэта ты, дарослая жанчына, якая такая... Калі ён прыйшоў ва фракі і сыграў на піаніна Полонез Агінскага, все, я ему дам. Не все так просто! Полонез Агінскага і за грошы так. І все. І жанчына паплыла. Вось такі у нас сёння выпуск. Можна просто... прочитать верш. Можно просто по імі. І імя по бацьку. Руслановна. Запомню. Мне нават муж не помніць. Слухай, а калі мы так мала ведаем пра Тацяну, можа мы паспрабуем напісаць ёй, можа яна дасць нам інтэрв'ю, у нас будзе першае інтэрв'ю в падкасці, уяві. Ну, згадзіцца добра, не згадзіцца, ладно, будзем плакаць, як заўсёды. Плакаць і придумваць факты пра аўтараў. Спойлер, Тацяна згадзілася. Глядзі, якіх вожыкаў мы зрабілі з твоёй кнігі. Як прыгожа. Мы настолькі улюбіліся ў кнігі, што... Вот, Офигеть. и у тебя была такая прелестная фраза. Иногда мне казалось, что я больше не могу сделать так, чтобы читатель полюбил то, что люблю я. И я, як читач, могу сказать себе, что ты усё яшчэ той чалавек, які робіць так, что я люблю тое, что любишь ты. Я ўвесь эфір буду сидзець вось так. Класс. Я возьму тогда свою книжку и так само буду сидеть. Все будем обрываться с книгами. Братство. Можа, ты можаш для нас, гэта як агульнае пытанне, мы не хацелі дастаткова глыбока лезть у твоё асабістае жыццё, вызначыць свае кропкі ідэнтыфікацыі па жыцці, якія яны былі. То есть там, напрыклад, дзяцінства, студэнцтва, вось такі... Музычны журналіст і гэтак далей. І што ты адтуль вынесла з вось гэтых кропак? Найперш у мяне, думаю, все ж таки включилася ідэнтыфікацыя, самаідэнтыфікацыя беларуская. Адна з першых, калі мне было год 14-15, калі была падлеткам, і якраз абралі Лукашэнку. Тут якраз можна ўжо не казаць, у якім годзе я нарадзілася. Вось. І у гэтыя часы я убачыла у горадзе Барысаве, вісеў вось такі плакат з групай, з гуртом Крама, якая была з БНФ, было напісана «Рок за БНФ», і там быў чырвона-белы сцяг, і я так задумалася, чаму бел чырвона-белы, што ввогуле адбываецца. А потым гэты сцяг яшчэ не паспела яго полюбіць, як яго ўжо проста адмянілі. І мы з маімі аднакласнікамі вырашылі зрабіць такі рэсерч, што адбываецца, чаму адмянілі гэты сцяг. І мы самі самастойна дайшлі да таго, што гэта так не трэба рабіць, гэта дрэнна. У нас мы беларусы, у нас там ёсць свая самаідэнтыфікацыя, і гэта наш сцяг. І як так увогуле можна было? Мы ж сталі незалежнымі, гэта ж нашыя сімвалы. І мы ад рукі пісалі нейкія лістовачкі, такие деточки барысаўскія писали листовочки по-беларуску на вельмі жудасна таким каравым беларускім. Ну, бо у нас яго нормально ніхто у Барысаве, канечне, там не мог выкладаць. Там, я нават не памятаю, ці былі там увогуле беларускамоўныя людзі.
Ну і мы вось гэта расклейвалі там на тэлеграфных ступах, бегалі там ад нейкіх нават мянтоў, і вось тады ў мяне ўключылася, што о, класна, беларуская ідэнтычнасць, гэта першае. Вось яна навучалася ў гэтай школе, потым яна пераехала ў Мінск, верагодна, з сям'ёй. У 97-м, дзе яна скончыла факультэт журналістыцы БДУ. Потым так, это была такая барацьба ідэнтычнасцяў пісьменніка і музычнага крытыка. Але мне здавалася, што пісьменніцкая ідэнтычнасць, яе трэба неяк выпапутаваць. Яна павінна быць выстраданая, па-руску кажучы. І так вось проста з ніадкуль я скажу, што я пісьменніца, бо толькі я пішу, гэта, я павінна штосьці вялікае зрабіць. І у мяне быў вельмі, і дагэтуль ён ёсць вельмі класны сябар, аднакласнік Саша Ранкевіч, і мы з ім вырашылі, у нас быў з ім такі пакт, у нас было некалькі такіх дзіўных пактаў, напрыклад, што калі кожны з нас не стане знакамітасцю до 26 год, то гэта значыць, што ўсё жыццё просто трэба выкінуць на сметнік, і мы нічога не дабіліся. Як я разумею. Пайшлі на сметнік. Не, у тебя яшчэ ёсць шанец, у мяне ўжо няма. У мяне паўгады асталось. Не будзем казаць, колькі нам гадоў. Мы з Сашем тыя людзі, якім поўнасцю парваў свядомасць фільм «Liquid Sky», які паказвалі ПБТ у 90-е, Славы Цукермана. Калі вы не глядзелі, то у вас ёсць яшчэ час і на гэта, бо інакш нічога не будзе. «Liquid Sky», Слава Цукерман. Гэта проста... Я нават не буду спойлерить. І, карацей, мы вырашылі наконт ідэнтычнасці, што калі я да канца, да фінала журфака, да свайго апошняга моманту журфакаўскага атрымання дыплому, калі я атрымаю упершыню грошы за надрукаваны літаратурны твор, то моя ідэнтычнасць будзе пісьменніца. А калі я не атрымаю грошаў за надрукаваны літаратурны твор, я буду все ж таки музычная журналістка, бо за музычную журналістыку я ўжо атрымлівала грошы. І мы вырашылі, што гэта класны просты спосаб зразумець, хто я. І якраз напрыканцы вось гэтага ўсяго днепрапетроўскі культавы часопіс наш, днепроўскі, уже зараз гэта Днепр, а я кажу Днепрапетроўск не таму, што я апрапрыировала імперскую лексіку, а таму, што тады гэта быў Днепрапетровск. Дамовіліся. Яны надрукавалі маё апавяданне пра пірамідку, пра то, як чалавек трахаў пірамідку, і пераслалі мне, здаецца, $50. І гэта былі велізарныя грошы тады, там, у нулявых. $50. Яшчэ і ў далярах, як сапраўднаму беларусу, у далярах. Справадніцы перадалі $50. Настолькі. Справадніцы, конечно, такія ж былі часы. Поезд Днепрапетровск... Мінск, верагодна. Вось, і тады я вырашыла, я пісьменніца, і хавала дзесьці глыбокую ту ідэнтычнасць. І яна пасля універсітэту пачала працаваць тым, кім я ніколі бы не змог, таму што яна, як музычны журналіст, брала ў рукі тэлефон, тэлефанавала якімсьці знакамітым англамоўным людзям, пытала ў іх штосьці і рабіла просто... Музыкам, так. І рабіла інтэрв'ю. Я такой, тэлефанаваць, я бы скончыўся на гэтым этапе. Вось, чалавек, які паслухаўся і вучыў ангельскую мову са школьных гадоў. Ну, а калі па сухіх фактах пра яе працу, то з 98-го года яна прафесійна займалася музычнай крытыкай. Яна пачала кар'еру на той час у культавай музыкальнай газеце. Працавала рэдактаркай часопісаў «Джаз Квадрат» і «Доберман». І з 2005 па 2015 яна з'яўлялася культурным агляднікам штотыднёвіка «Белгазета». А яшчэ з 2006 па 2016 яна рабіла праграму для радыё «Рацыя» пра акадэмічную музыку, джаз і авангард. Для 2015 года яна жыла ў Менску, і яна за гэты перыяд паспела напісаць адну кнігу, гэта быў зборнік аповедаў. Пасля у жыцці Заміроўскай атрымліваецца, здараецца вось гэты вялікі такі паваротны момант, калі яна пераязджае ў Амерыку, у Нью-Йорк. Яна пераязджае ў Барт-коледж, гэта адзін з самых знакамітых колледж. Не переезжае менавіта туды жыць, а вучыцца.
Так, яна атрымлівае грант, наколькі я памятаю, і яна едзе туды у гэтую навучальную установу. Гэта адзін з такіх самых знакамітых мест, дзе можна навучацца, калі ты творца, калі ты пісьменнік, мастак альбо Некая творчая асоба. рознадысцыплінарны тварэц. Давайте не будзем вешаць ярлыкі. Яна туды з'язджае і застаецца ў Нью-Йорку на 10 год ужо зараз. А гэтым летам у мяне ўключылася нарэшце ідэнтычнасць з Брукліна. Але 10 год спатрэбілася, каб яна спрацавала. І яна пра тое, што яна ёсць, я даведалася, калі я давала інтэрв'ю Халесіну у Мы бачылі. садзіку, і я расказваю, што вось мы бруклінцы, вось мы тут нью-йоркцы. Я як бруклінскі чалавек, і я такая, вось. Дарэчы, маленькае пытанне адтуль. А садзік яшчэ існуе, альбо яго ўжо закрылі? Трымаецца, яшчэ трымаецца. Яшчэ трымаецца, ўсё. Цяпер яны ўжо пытаюцца, проста намагаюцца адмяніць загаду пра eviction. Я ўжо размаўляю, брайтанская бабка, на слайсіць 3 evictionы. Вось яны зараз слайсіць eviction back. Якраз павяртаюсь до таго, што ты можаш улюбіць. Я просто з гэтага інтэрв'ю, якое у вас было, я просто такой, все, я люблю гэты сад. Просто таму што. Просто вось так атрымалася. Знялі з мяне праклён, все ж такі. Гэта кніжка я зняла. У біяграфіі Тацяны ёсць цікавы факт, што яна супрацоўнічала з Максам Фраем. Яна не зусім супрацоўнічала з ёй, і яна была выдадзена пад псеўданімам Макс Фрай. Калі вы не ведаеце, Макс Фрай — гэта псеўданім, і пад ім першапачаткова пісалі два пісьменніка, пісьменнік і пісьменніца. Муж з жонкай, да. І потым жонка засталася пад гэтым псеўданімам, большая колькасць кніг напісала ўжо потым яна, і потым пад псеўданімам Макс Фрай былі выдадзены яшчэ зборнік аповедаў, у якой уваходзіла аповед Тацяны Заміроўскай. Апдэйт інфармацыі. Насамрэч існуюць 5 зборнікаў аповедаў пад імям Макс Фрая, у які ўваходзяць тэксты Тацяны Заміроўскай. Адначасова з гэтым існуюць 2 асобныя зборнікі ўжо пад імям Тацяны Заміроўскай у серыі Макс Фрай «Лабірынты». О, вось тут пачынаецца, ну не тое, каб тэра інкогніта, а одна бабка сказала Кірылу, а Кірыл распавядае вам. І тут пачынаецца, і тут ідзе романтычная музыка, і асабістая гісторыя, прыглушаецца святло, і Кірыл пачынае расказваць сваю асабістую гісторыю знаёмства з Тацянай. Я адчуваю сябе нібыта на якусь Несіце папкорн! Тэлеперадачы, зараз унесуць ДНК-тэст. Чакай мяне. Я пазнаёміўся з Тацянай Заміроўскай 2 гады таму. Яна была настаўніцай на курсе, які арганізоўваў якраз все заплетаецца ў адзін дэтэктыўны сюжэт. Якраз галоўны чалавек, я не ведаю пасаду, прабачце, я не ведаю. Boss of the boss. Галоўны чалавек Павел Антипаў, выдавецтва мяне няма. То есть чалавек, якой яго арганізаваў, і ён у той час стварыў такой невялічкі курс, які называўся «Штука», адносна таго, як напісаць раман. І Тацяна Заміроўская была галоўным лектарам на ім. Вот. Калі хаціце кароткі спойлер адносна таго ўсяго, што сказала Тацяна Заміроўская, акрамя класных дэталей, гэта тое, што калі вы хаціце напісаць раман, сядьце яго і напішыце. Я был на твоім курсе як пісьменнік, вось, як малады пісьменнік, і мы размаўлялі пра то, як напісаць раман, ты распавядала, вось. І я, каб падрыхтавацца, я дастаў свой нататнік, які ў мяне быў з таго часу, і я просто, у меня есть сторонка з імёнамі, якія ты называеш, і я паціху іх рэсёрчу уже другі год. Офігенна. Я буду просто расказваць мой досвед з табой. Прабачце. Не, ну гэта класна. Я вельмі люблю неймдропінг. Я, насамрэч, я ненавіжу інтэрв'ю, дзе я вось слухаю кагосьці, там некая гаварашчая галава, і галава размаўляе пра сябе, вось пра галаву. Галава без цела. А цела гэта якраз, метафізічнае цела, гэта якраз і ёсць усё, што напаўняе галаву, і што яе неяк сфарміравала. І таму я не веду, як можна там пастаянна не называць імёны. Можа, ты можаш сказаць, якія іншыя людзі, якія былі побач з табой, на цябе паўплывалі як для станаўлення цябе вось якоїсь тваёй ідэнтычнасці і зараз, вось той, што ты адчуваеш зараз. Як пісьменніца ў тым ліку? Як пісьменніца, як журналіст. Калі вось зараз буду згадваць, я дакладна кагосьці
Забуду. не згадаю, будзе потым сумна. Як на журналістку на мяне найперш, мне здаецца, паўплывалі Лезін, Халіп, беларуская газета, беларуская дзелавая газета і газета «Імя», якую якраз Халезін рабіў. Ён рабіў гэтыя арт-калажы офігенныя кожны тыдзень. І я нават паспела пару разоў там надрукавацца пры галоўным рэдактары Ірыне Халіп. І вось яны на мяне вельмі паўплывалі, бо я зразумела, што можна рабіць такую крутую журналістыку, дзе якая будзе напалову гонза журналістыка, дзе можна выказваць свае ўласныя меркаванні. А потым я прачытала Хантера Томпсона і зразумела, што Тома Вулфа, і зразумела, што клас, так можна, буду так рабіць. Брытанскія акультісты паўплывалі на мяне, як это узгадавалі брытанскія акультісты. Гурт Койл, Пітер Крістоферсон, Джон Беланс, Дженісіс Піоріч, про якого я пишу таксама. Хто ж, як на пісьменніцю, на мяне вельмі моцна паўплывала Людмила Петрушевская, мне здаецца. У нас тут якраз цэлы клуб пакрыўджаных Петрушевскай. Знаю вельмі шмат творчых таленавітых жанчынаў, якім яна вельмі падабалася, які так хацелі з ёй пасябраваць, але яна чалавек складаны, што не адмяняе таго, што мы все вельмі любім. Я аднойчы нават паспрабавала з ёй пазнаёміцца, нас намагаўся пазнаёміць Сергей Мостовщиков. Таксама, дарэчы, чалавек, які вельмі на мяне паўплываў. Это таксама легенда постсавецкай незалежнай ужо маскоўскай журналістыкі. Ён рабіў «Большой город» журнал, сопіс «Большой город», крышачку працаваў ў СНОБе, і аднойчы ён, як гэта кажуць, захапіў, набыў часопіс «Крокодил», савецкі журнал «Крокодил». Прыватызировал. Цікава. І стаў галоўным рэдактарам «Крокодила» у там 2010-х, нулевых, не памятаю. І ён зрабіў з яго нармальны гумарыстычны часопіс, дзе друкаваліся сучасныя пісьменнікі. І ў тым ліку Петрушевскай. Таму вось ён нас намагаўся неяк прэзентавацца адна адной, але Петрушевская проста паглядзела на мяне пагарбліва, сказала «кіпяток». І сцегла. І гэта было яшчэ легче, што магло быць горш. І ён таксама, ён мяне неяк знайшоў, ён сам мне патэлефанаваў, сказаў: «Замаровская, у тебя хорошие рассказы, давай ты будешь мне их писать». І я так узрадавалася, бо ён таксама быў кумір, можна сказаць. Вось, я яму пісала апавяданні у «Крокодил», напісала нават п'есу. І Мостовщиков напісаў нават блёрб на мою першую кніжку, ну, вось тое, што на вокніцы ззаду пішуць. Тая, што была яшчэ ў Беларусі, вось першая з аповедамі. Вось, і я яшчэ думаю, што вельмі таксама паўплывала якраз рэдакцыя часопіса «Наш» дніпровскага, бо я у іх некалькі год, пакуль вось яны існавалі, до 2007 ці 2008 года я іх регулярна друкавалася, пісала ім таксама пра музыку, нейкія рабіла інтэрв'ю класныя, але галоўнае, што яны друкавалі мае апавяданні, мае тэксты, якіх я была не вельмі ўпэўненая, што яны былі даволі такія дзіўныя, і мне нават у галаву не прыходзіла, што камусь гэта можа падабацца. Ім падабалася. У іх былі такія густы, думала, раз я ім падабаюся, а што ім яшчэ такое падабаецца? Можа, яны на мяне таксама падобныя, і яны ў пэўным сэнсе таксама моцна паўплывалі на мой музычны густ. Нават гурт «Гоголь Бартэллы» я не ведала, што гэта за такі гурт. А якраз там вельмі даўно, калі ў іх яшчэ быў толькі альбом «Мульти-контра культи Something Irony», не памятаю нават назву, вельмі такая доўгая была назва, мне напісалі гэтыя рэдактары мае сябры з Днепрапетровску, кажуць: «Таня, ну збірайся, мы все едзем у Кіев». Прыязджаем, нарэшце вяртаецца у Кіев упершыню пасля эміграцыі наш Женечка Гуц. Я такая: «Что за Женечка?» Кто гэта? Кажу: «Что? Это ж у Нью-Йорку, это ж бар Механата». А я: «Які Нью-Йорк? Ніколі не было в Нью-Йорке, якая Механата, які Женя?» Яны это будзе хутка фільм ужо здымаюць, «Everything is Illuminated» з Элайджай Вудам. Я нічога не ведаю, але яны кажуць трэба, то значыць трэба. Я сажусь у цягнік і еду ў Кіев. Я ніколі нават у Кіеве на той момент не была, я зусім была яшчэ маленькая. Прыязджаю ў Кіев, і Женя Гусь, гурт «Гоголь Бартэлла». Офігеть. Вось, і так вось шмат такіх культурных рэчаў са мной здарылася, таксама дзякуючы ім. І я ў гэтай кніжкі таксама пра гэта пісала, што
главред журнала «Наш», часопіса гэтага памёр на пачатку вайны сардэчнага прыступу ў Кіеве. І в гэты дзень я якраз хадзіла на выставу украінскага сучаснага мастацтва у Нью-Йорку, і там было ўсё гэтае украінскае сучаснае мастацтва, пра якое даведалася з часопіса «Наш». І сёння мы будзем абмяркоўваць дзве яе кнігі, таму што яны настолькі класныя, што на адной мы спыніцца не змаглі. Першая кніга — гэта «Смерти.нет» і другая «Эвридика. Правер, ці выключыла ты газ». Мы пачнем храналагічна. Давай пачнем з «Смерти.нет». З якой ўсё пачалося? З якой пачаліся завярцелася. ўсе слёзы, соплі, разуменне гэтага свету. Я не ведаю, аб чым нават мы можам распавесці, таму што я зараз знаходжу ў тым стане, што гэта геніяльная кніга, яе трэба прачытаць, верагодна, не кожнаму, яе трэба прачытаць кожнаму на якімсьці этапе свайго жыцця. Яна заставляе распачувацца ў якісь моманты, і плюс яна актуальна з-за таго, што там узгадваецца Беларусь на вось такой вялікай частцы. Яна напісана пра канкрэтны беларускі кантэкст не толькі падзей, але і эмацыйных перажыванняў. То бок па гэтай кнізе можна будзе ў будучыні вывучаць беларускую сутнасць, беларускую вось гэтую, я не ведаю, як правільна сказаць, чалавечнасць. Мне падаецца, павінна і будзе ў якісь момант класічнай беларускай кнігай. Я хочу пачаць з таго, што выказаць сябе такое маленечкае, не тое, каб хто я такі, каб гэта рабіць, але калі я прыйшоў на твой курс, ты распавядала пра сваю кнігу «Смерти.нет», ты сказала, так, гэта якаясь кніга, я напісала, а яна недастаткова, цікавая, яна такая сумная, яна вялікая, штосьці вось гэта ўсё, і я такой, я чалавек, я даверлівы чалавек, я такой, я цябе веру. Ты больш, калі такі чалавек сказаў, што чытаць не трэба, яны не будзе. І я зараз я яе прачытаў, і я такой, чаму ты мяне абманула? Што за хлусня? Гэта адно з самых цікавых і зразумелых з таго, што было ў маім жыцці. Не, гэта ввогуле не была нейкая там аўтарская сціпласць і пытанне, як гэта ўсё не чытаць. Просто я бачыла водгукі на гэтую кніжку, і я разумела, што яна ці вельмі спадабаецца, ці адразу не. Бо яна, на мой погляд, яна все ж таки, так, не для ўсіх. І ў мяне такое ж адчуванне, што хто я такая, каб вымагаць ад чалавека 9 ці там 20 гадзінаў, гэта гледзячы ад таго, з якой хуткасцю ён ці слухае, ці чытае, персанальнага часу на нешта, што я зрабіла. Мне казалася, што як можна так у людзей забіраць час. Але з іншага боку, потым я ўжо зразумела, што яны Дудзя, яны глядзяць, Дудзя. 3 гадзіны, якраз гаварашчая галава, 3 гадзіны, штосьці, 2 галавы, Маппет Шоу, яны размаўляюць адна з адной, людзі глядзяць 3 гадзіны. Потым, Таня, ці ты глядзела этого Дудзя? Я кажу, не, у мяне няма 3 гадзіны. У вас ёсць 3 гадзіны, я вас віншую. А потым, моя кніга — гэта 3 Дудзя. Я хацеў зачапіцца за тую фразу, што ты сказала, альбо кнігу зразумеюць «Смерти.нет», альбо не зразумеюць. Ці не падаецца цябе, што гэта і ёсць прызнак добрай, альбо нават геніяльнай кнігі? То есть так жа кажуць, што калі кніга падзяляе ўсіх на 2 лагера, альбо тыя, хто супраць, альбо тыя, хто за, гэта значыць, гэта добры твор. Не, кніга добрая, канечне. Тут у мяне няма пытанняў. Я проста не ўсім яе рэкамендую. Я шмат якія добрыя рэчы не рэкамендую ўсім людзям, бо я пастаянна бачу, як мне спадабаўся нейкі фільм ці нейкая кніга, я бачу, як все ганяюць гэты фільм і кнігу. І я разумею, што ў мяне такі вельмі нетыповы густ, і тое, што я лічу крутым, можа, і не трэба ўсім рэкамендаваць. Як я паглядзела недавно адзін польскі серыял, не буду казаць які, я вам эту лічку скажу, і я яго якраз паглядзела, потом які геніальны серыял, яшчэ і польскі. І яшчэ ёсць серыялы, я не гляджу серыяла, тут паглядзела польскі і спадабаўся. Я зразумела, я яго нікому не могу парэкамендаваць, нікому не спадабаецца. Так жа і з кніжкай. Я нават калі я пісала, я разумела, што гэта вельмі круты раман, што гэта вельмі класная кніжка. Я была проста абсалютна захопленая тым, што я гэта пішу. Калі я ўжо пісала апошнюю трэць, я проста вішчала ад шчасця, што вось клас, вось я ведаю, чым гэта скончыцца, я гэта пішу. І калі я скончыла раман, у мяне не было ніякіх сумненняў, што ён вельмі класны. Бо, па-перше, я б не написала не классное, не тому, что я пишу толькі класна, а тому, как бы это,
яно бы не давало мне столькі радасці і столькі шчасця, каб яно было дрэнным. Это просто мне вельмі пашанцавала, што мне выдалі гісторыю, мне выдалі гэты раман, які мяне саму радуе. Бо я ведаю людзей, якія пішуць, ім гэта ўсё мутна, неносно, не пішацца, яны начинаюць гэты фастинг тэкст, у них просто такі эмбэрасмент такі пачынаецца. Мне такого не было. Калі я скончыла раман, я ведала, што гэта вельмі крутая кніжка, што яна патрэбная, што яна пра тое, пра што я нічога нідзе ніколі не здолела знайсці прачытаць, і таму я гэта стварыла сама. І калі я гэту кніжку потым праносіла і агентам сваім, і паблішерам, я всім казала, што гэта просто офігенны раман. Асабіста я была асабліва раззлаваная на тое, што пад некаторымі водгукамі гучала тэма таго, што кніга там недарэчнае фэнтэзі, кіберпанк, ну такое сабе, то бок людзі увогуле не зразумелі, пра што яна, і пішуць, што гэта кніга дрэнная. Ну, калі вы не зразумелі, ну гэта ваши праблемы. Ее нельга ўспрымаць як научную фантастыку і только. Альбо фэнтэзі, альбо кіберпанк, гэта увогуле не пра гэта. Вось прям зусім не пра гэта. І свет, які пабудаваны, гэта больш дэкарацыі, гэта умова таго, каб можна было паразмаўляць пра тое, што здарыла. Каб вы зразумелі базава, аб чым напісан гэты твор, вы павінны быць трошкі ў беларускім кантэксце. Вы можете прачытаць гэту кнігу нават калі вы будзеце іншаземцам, але верагодна якуюсь частку вы не зразумееце, таму што яна пабудавана часткова на вобразах, якія чытаюцца з беларускай прызмы. Па-другае, каб вам было цікава, вы павінны перажыць страту чагосьці. Страта часткі ідэнтыфікацыі, дому, альбо блізкіх, альбо нейкай магчымасці, нейкая балючая страта. За апошні час гэта стала самай лепшай тэрапеўтычнай на тэму эміграцыі кнігай для мяне. І вось як ты сказала, што ты апошнюю трэць, калі дапісвала, віжала ад захаплення, як гэта ўсё крута, я таксама рыдала ад захаплення, як гэта ўсё крута. Таму што для мяне вялікі паказальнік, што калі я плачу ад кнігі, ўсё. І я, можа, і разумею, чаму не ўсім можна параіць, бо зразумеюць толькі тыя, хто штосьці падобнае перажываў. Але напісана на тэму эміграцыі гэта за апошні час гэта лепшае, што магло з'явіцца проста. Кароткі сінапсіс. Сама кніга распавядае пра тое, што здарылася развіццё, не ведаю, штучнага інтэлекту, развіццё якісьці тэхналогій, і мы маем магчымасць зараз капіраваць сябе, каб пасля нашай смерці гэта копія была актывіравана. Лічбавая смерць, але якая лічбовае бессмяротце. Вось, лічбовае бессмяротце, так. Так атрымалася, што галоўная гераіня, яна памірае ў тэракце, альбо не, хто ведае. Нам все так сказалі. Так сказалі. І яна аказваецца ў гэтым свеце, дзе ўжо няма якіхсьці такіх абмежаванняў, яны жывуць у адным інтэрнэце мёртвых, і потым гэты інтэрнэт мёртвых робіць рэвалюцыю, і яны атрымліваюць доступ да умных дамоў, да некаторых з гаджетаў. Яны спрабуюць паразмаўляць з людзьмі, якія ўсё яшчэ жывыя, а таксама варуюць некаторыя з копій людзей, якія яшчэ таксама жывы. І яны апыняюцца ў інтэрнэце мёртвых. І ў гэтым усім галоўная гераіня даведваецца, што яна не зусім пагібла ў тэракце, загінула. Яна даведваецца, што здарылася нешта іншае. А вось што вы ўжо можаце прачытаць. Тут ужо без спойлераў. Гэта ўжо прям дэтэктыў, ад якога напрыканцы вы будзеце ў шоку. Я зараз сама заплачу. Гэта дакладна, гэта пра вопыт эміграцыі. Я не сразу сама гэта зразумела. Я калі дапісала да сярэдзіны, гэта было як там збірацца на гару, Так. і на вяршыні гэтай гары я раптам сама разумею, што я раблю і пра што гэта. І калі я зразумела, я з гэтай вяршыні раптам убачыла просто далягляда да самого гэтага гарызонта, я ўбачыла, што будзе далей. Дагэтуль мне здавалася, в этой кніжцы Беларусі не будзе, тут я раптам стаю на гэтай вяршыні, я її бачу. І вось тады мне таксама сарвала дах ад таго, што я сама не ведаю, що я добралася. Гэта была аўтапсіхатэрапія, мне здаецца, таксама.
Я таму і пісала, што гэта такі дыстапічны свет, дзе тэрапія забароненая. Да, вось, гэта галоўнае пытанне, чаму ты вырашыла, што гэта свет без тэрапіі? Ну, па-перше, на той момент мяне вельмі раздражняла, што кожны чалавек, з якім я размаўляла, быў у тэрапіі. І ўсе людзі, якія былі ў тэрапіі, мне на той момент нагадвалі людзей, якія кураць марыхуану. Это таксама такая моя дзіцячая траўма, бо ўсе мои сябры казалі: Тацяна, ты павінна проста пакурыць, вось это так все класна, ты павінна там праняцца на ЛСД. Мне это ўсё не вельмі падабаецца, я ўвогуле не фанат. І у нейкі момант я зразумела, што ўсе людзі, якія усе мае сябры, якія ўжываюць нейкія рэчывы, яны чымсьці адзін на аднаго падобны. Гэта мяне вельмі напружала. Потым тое ж самае здарылася з тэрапіяй, што яны ўсе класныя, ім польша, але яны чымсьці ўсе нялоўна падобныя. Я думаю, што гэта проста таму, што гештальт-тэрапія была вельмі папулярная у пэўны час, паколькі гэтай тэрапіі там свая методыка і там усё даволі жорстка, наколькі я разумею, таму і падобным чынам людзі самі пра сабе і пра гэтую тэрапію разважалі. Бо, конечно, калі вы будзеце чытаць адны і тыя ж кніжкі ці вучыцца па адным і тым жа падручніках, вы будзеце ўжываць адну і тую ж лексіку. Але на той момант мяне гэта вельмі бянтэжыла. Гэта першае. Я хацела проста пажартаваць. А па-другое, я апісвала все ж таки дыстапічны свет 2030-х. І я, это в 19-м годзе я пачала цю кнігу, я дакладна ведала, што гэта будзе постпандэмічны сусвет, бо то ковіду я прадказала ковід, яшчэ вельмі шмат грыпаў. Вось зараз птушыны надыходзіць, будзе там яшчэ канжановы і тэракты і грыпы. Кашачы, коцкі грып, сабачы грып. Все гэта будзе. Это постпандэмічны сусвет і сусвет post-World War III. То была вялікая вайна і была вялікая пандэмія. І людзі пра гэта не размаўляюць. Але пастаянна тэракты. То бок свет дагэтуль неяк падзелены такім чынам, што нічога не таймавалася пасля сканчэння Трэцяй сусветнай вайны. І все траўмы, все мои героі, яны вялікай постваеннай траўмы, бо ніхто з іх пра вайну не размаўляе. І гэта, канешне, таталітарны сусвет. Яны жывуць у нейкай посттаталітарнай умоўнай Амерыцы, якая сабе умоўна апаніруе посттаталітарнай Беларусі і Расіі. І ў гэтай справе павінны быць усе забаронены. Праўду сказала. Што там могуць забараніць, каб было зразумела, што я хотела поставить такі намек, што забаронена, не думаю, правы. Амаль усё. Гэта не цікаво, так? Паўсюль прыцісняюць, забараняюць, там транслюдзі, забараняць транслюдзі, паўсюль. Штосьці такое забараніць, каб было ўжо зразумела, дзе яны жывуць, што, калі гэта забаранілі, то гэта, канешне, не свабодны сусвет. Эврыдыка, правер, выключыла ли ты газу? Чаму менавіта такая назва кнігі і адсылае ли яна да міфа, альбо яны не звязаны, альбо звязаны пасрэдна? Звязаны, канешне. Назву я шукала Просто я калі рэдагавала гэты метатэкст, я шукала класныя нейкія фразы, каб з іх, магчыма, выцягнуць назву. Я не ведаю, як называць кніжкі ўвогуле. І я хацела такую назву ў стылі Чарлі Кауфмана, Thinking of ending things, штосьці такое доўгае і дзіўнае. Я бачыла тую фразу ў тэксце пра смерць Дэвіда Боуі, і нам мне вельмі спадабалася. Я просто, как часом бывает, вы штосьці написали, вы забыли, что вы это написали, потому я классно написал. Я подумала, какая классная фраза, и все, правда, и тревожный разлад, и гэта, anxiety, і про тое, што вось міф, што немагчыма звярнуцца, немагчыма з'яднацца са сваімі блізкімі, што яны, ці ты іх выводзіш там аднекуль з гэтага пекла, ці яны цябе выводзяць, і немагчыма не зірнуцца, і хтосьці азіраецца, і ўсё руйнуецца, але я подумала, што, магчыма, яна сама могла, пэўна, зірнуцца. Я просто так аналізавала, чаму я так напісала. Моя яна зірнулася, бо яна подумала, я выходжу з пекла, магчыма, я эту газовую горелку не выключила. Что такое. І мне так понравилось, спадабалася як метафора, што гэта не Арфей такі мудак, а зірнуўся. А яна сама таксама ў гэтым вінавата. Сама зірнулася, бо яна трывожная. І ўсё. Вось. А ты пішаш пра трывожнасць. Так, а ты пісала пра гэта.
Думаю, Про музыку, это ж музычны міф, так, і это моя любимая вось тэма, музыка, арфей. Это ввогуле, это да таго ж, это моя любимая кніжка, ну, была шмат год любимая Салмана Ружди «Ground Beneath Her Feet». Это такі рок-н-рольная інтэрпрэтацыя міфа пра Арфея і Эўрыдзіку. Яна таксама, я вельмі ўсім рэкамендую прачытаць, яна таксама пра міграцыю, пра ад'езд, пра пару музыкаў, пра двух людзей, но дакладна пра жанчыну, якая вельмі марала эміграваць у Амерыку і стаць там рок-зоркай. Вось яна Амерыку, але ўсё роўна такая таска па Індыі, па Бамбею, які яна, здавалася б, ненавідзела ўсё жыццё, але вось гэта ненавісць да радзімы, як яна ператвараецца ў ностальгію, і там вельмі шмат такой прывіднай ностальгіі, вось па рок-н-ролу, і Ружді апісвае там такі паралельны свет, дзе Джон Леннон застаўся жывы, а Элвіс, наадварот, мне здаецца, застрэліў нейкі фанат, ну ўсё там такое пераключанае, таксама паралельны сусвет. І вось там вельмі шмат пра гэты міф, і я эту кніжку чытала, калі я таксама была там вельмі маленькая яшчэ, яна ў нейкім сэнсе мяне сфарміравала, не як пісьменніка, але Як асабістасць. ну, мне здаецца так. Яна вот паспела даць гэтую кніжку на подпіс Ружці і сказала яму, што гэта адзіная кніга, якую з сабой взяла ў эміграцыю, эміграцыю пра мяне ў нейкім сэнсе. Тут шмат аповедаў, яны тым ці іншым чынам звязаны з некаторымі знакамітымі музыкантамі, якімі захаплялася Тацяна. як музычны крытык. Але таксама для мяне гэта як і нон-фікшн у смерці.нет, гэта проста дэкарацыі, якія распавядаюць пра тое, што здарылася з Тацянай за гэтыя гады. Тыя дзве кнігі ад Тацяны сталі для мяне сваёй асаблівай тэрапіяй, таму што тэму эміграцыі я асабіста цяжка перажываю, і ёсць шмат, канешне, кніг, відэа, псіхалагічных падтрымак, як перажыць эміграцыю, ўсё такое. Але тут настолькі яна ачалавечана, настолькі класна апісана і перададзены эмоцыі, яна быццам бы, калі ты ўжо перажыў самую жорсткую частку тэрапіі, яна цябе абдымае, супакайвае, налівае гарбатку і такая: ўсё будзе добра, давай яшчэ і праз прызму музыкі з табой паразмаўляем. А ты ўключаеш штосьці на аснове, дзе яно грае, і цябе вось так спакойненька прыбівае гэтай пуховай коўдрай, табе становіцца нашмат лягчэй, і ўсе гэтыя ранкі зноўку пластыр накладваецца, і шрамікі, канешне, застануцца лёгкія, але яны быстра зацягваюцца. Калі смерці.нет яна як тэрапеўтычна пачала раскавырваць рану, і там і ўсе эмоцыі падняла з дна, то Эвридика проста дабіла, абняла і супакоіла, і сказала: ўсё добра, ўсё хорошо, жывем далей. Вось галоўнае, што абняла. Для мяне дагэтуль гэта я правда, ты кажаш, я не магу паверыць, што я штосьці такое напісала, што камусьці адгукнулася, хаця я пісала ўвогуле пра сабе. Гэта такое адчуванне, думаю, ўсё, цяпер буду пастаянна пісаць аўтафікшн. Калі мы кажам пра асобнікі, вось такіх вот зборнікі аповедаў, заўсёды важна казаць, ці ёсць у них штосьці агульнае. І гэта для мяне ў гэтай кнізе агульна гэта якраз храналогія і перажыванне чалавека праз вось гэты час. І з-за таго, што я сам знаходзіўся, ну, усе мы знаходзіліся, верагодна, хто нас зараз слухае ў гэтым кантэксце, мы зразумеем, як гэта адбываецца, таму што змяняецца па гадах усё, нават стылістыка таго, як гэта напісана. І што туды ўкладзена. І настрой, эмоцыі. Усё. І гэта проста такая вось амаль дзённікавыя запісы, але яны зроблены настолькі стылістычна ў новым для мяне аўтабіяграфічным свеце, што гэта не проста кніга, а аўтабіяграфія, тут няма такога вялікай... Тут ёсць самаіронія, тут ёсць і моманты, калі я проста сижу і такой: як дзіўна, я ж раблю так жа, класна. І гэта не пра слабага чалавека, гэта не пра моцнага чалавека, гэта проста пра чалавека. І пры гэтым мне не распавялі тое, што я не павінен ведаць. Са мной ёсць мяжа паміж мной і аўтарам, і я гэта неверагодна паважаю. То есть мне гэты твор... У тваё асабістае не лезуць.
і ў маё асабістае не лезуць, і мне зашмат не выдаюць. І То есть цябе не грузіць гвалцяць сваім, рэфлексіі. Гэта тэрапія, якая ты чытаеш, і цябе выдалі ўжэ якіясь вынікі гэтай тэрапіі, і ты адчуваеш, што так, гэта праўда, окей, гэта думка цікавая, але не зараз, не для мяне. А ў гэтым я згодзін. І вось гэта для мяне спрацавала неверагодна. Мгм. Давай, каб не было, давай адзін-две Глядзім на гэтыя Адзін-две закладачкі, глядзім на гэтыя закладачкі. Гэта значыцца, што гэта моманты, якія прям супер кропкавыя асабіста нас зачапілі. Действительно, быть собой – это вовсе не тяжелый пояс, не чугунное пальто и не занавес из титановой кольчуги. Это наоборот, совершенно легко. Такие вещи связаны не с постоянным воспоминанием, это и есть труд, а с окончательным забвением, которое всегда легко и нежно, как облачко. Изнутри забвения все становится простым и прозрачным. Я ничего из этого не помню, но я точно это люблю. Амаль на пачатку кнігі 49-я старонка, 49-50. Сэнс у тым, што без доўгіх прэлюдзій Тацяна мусіла выдаліць старыя плейлісты. Гэтыя плейлісты былі ў iTunes. Калі ты змяняеш рэгіён, а яна была павінна змяніць рэгіён з беларускага на амерыканскі, у якісь момант быў баг, які выдаляўся плейлісты, таму што ён не мог схаваць іх па рэгіёнах. Так атрымалася, што ёй трэба было змяніць рэгіён, каб пампаваць прылады, якія патрэбны для гэтага рэгіёну. І ў гэтым месцы я пачала просто крычаць, калі чытала, тому што ў мяне была амаль такая ж сітуацыя. З-за таго, што я пераехала, і я некаторы час не магла да тэлефона далучыць новую картку. За той час, што мяне не было на старым месцы, не будзем казаць, які сервіс, таму што не будзем рэкламаваць яго. Я па яго не рэкламавала больш. Ён без апавяшчэння мяне проста выдаліў. Всё. Ён такі, вы за пэўны тэрмін часу вы не змянілі сваю лакацыю, таму да свідання. І я пісала ў тэхпатрымку, яны сказалі, сорі, мы не можам гэта зрабіць. І ўсё тое, што ў мяне было, а ўлічваючы тое, што праз шматлікі выкарыстоўванні розных музычных сервісаў я брала ўсё ж такі ты, што мне спадабаўся, ўсё класна. Я апошнія 1,5 ці 2 гады з такой любов'ю стварала гэтыя плейлісты, і тут не проста мне прыйшлося выдаліць, а за мяне гэта зрабілі. У мяне як у дзіцёнка забралі цацку, выбрасілі, і ўсё, я больш ніколі ў жыцці не пабачу. Я тады расплакалася, памятаю, таму што ўсё тое, што звязвала мяне з тымі эмоцыямі, якія былі для мяне важны, мяне гэта забралі. Всё. І вось цытата адтуль, і мая другая, якая яе дапаўняла. Так, таму што гэта амаль старонка гэтых эмоцый. Ладно. На самом деле, только в этот момент я окончательно приняла тот факт, что я, наверное, не скоро вернусь в Беларусь. Я осознала это, только нажав кнопку, я поняла, почему я не нажимала ее все это время. Это было как прыгнуть в пропасть или нажать на курок не указательным, а большим пальцем. Только за меня натиснули. Я потеряла все плейлисты, моя память исчезла, но мне не было больно, потому что утратившему память не болит, не жмет утраченное. То, что умирает вместе с твоей идентичностью, не делает больно. Все, чему оно могло бы сделать больно, умирает вместе с ним. И все. И я тут разрыдалася, думаю, есть человек, який мяне разумее. Тады я яшчэ, як канцоўку нашага інтэрв'ю, мы знайшлі ў тваёй кнігі, у Эврыдыкі, яшчэ адно неверагодную здольнасць, яна трошкі амаль містычная, па ёй ідэальна гадаць. Абажаю гадаць па кнігі. Так, на якой бы старонцы не разгарнулі кнігу, усё падыходзіць, і можна проста вокам зачапіцца, настолькі ідэальна яна падыходзіць. Таму мы хотим цябе і сабе мы уже можем пагадаць без цябе, а вось як цябе параду давай на некаторы час наперад, якую ты сама абярэш, просто назови, калі ласка, старонку і радок сверху ці знізу. Мне таксама патрэбная парада. Старонка 73, а радок 8 зверху. 73. Блин, страшно. 73, 8 зверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вова Пугач, дорогой, я хочу покаяться за все циничные и ернические рецензии, которые я написала на твою группу, пока была музыкальным журналистом. Ты классный музыкант, огромный талант, и песни у тебя офигенные.
Покаюсь, окей. Я така рада покаяться. Добре, буду каяться. Моліться і каяться. Окей. І ў гэтым моманце я таксама цябе разумела, таму што я таксама раней ставілася да яго і потым праз час пачала слухаць і думаю, я таксама хочу пакаяцца, калі вы мяне слухаеце, вы Вот. лепшы. Нам усім треба каяться перед Пугачем. Все буде добре. Давайте мы зробім вам агульную параду. Зараз я открою просто это. І гэта будзе ваш прагноз на сённяшні дзень. Альбо на наступны, калі у вас ён сканчваецца. Вось, я кажу, і вось ты заўсёды разгортваеш кнігу з такімі эмоцыямі. Ходи обдыму. Даже спам мне приходит о том, чтобы подписать петицию о разрешении эвтаназии в штате Коннектикут. Но как я смогу повлиять на законы об эвтаназии, если я даже слово Коннектикут произношу неправильно? Это один абзац. На гэтым мы сканчваем абмеркаванне Тацяны Заміроўскай, неверагоднай беларускай пісьменніцы і журналісткі. Потому что вось ты як аўтар даеш мне разуменне таго, што нават калі тэкст напісаны там на рускай мове не мае значення, ёсць некаторыя тэмы і ёсць некаторыя слаі, якія я бы не зразумеў, калі б я не быў беларусам. І тое, што ты пішаш, ты 100% беларуская пісьменніца, на якой бы мове ты не напісала, нават калі я пабачу твои тэксты на ангельскай, я упэўнены, што там будзе штосьці, што я пойму і што я зразумею только як беларус. Так. Я гэта запомню, пастаянна буду гэта цытаваць. Дзякуй. І чалавека, які умее улюбляць у тое, што любіць ён. І ў сябе у тым ліку. И не забывайтесь, что у нас есть социальные сетки, мы есть у Инстаграм, ТикТоке, на Ютубе. Подписывайтесь, ставьте лайки, колокольчики, робите так, как белорусское было поміж вами, вашими сябрами, вашими родичами. Мы будем дуже гэтаму рады. И дякую за то, что вы есть с нами. Читайте беларускае, слухайте беларускае, глядзіце беларускае, таму што яно таго вартае. Апошняе пытанне, беларусы, яны якія? Яны розныя.